У рэгіёне адзначаецца ўсплеск дарожнага траўматызму. За тры дні ў аварыях 9 чалавек атрымалі траўмы, трое загінулі. Усяго ДАІ зарэгістравала 75 ДТЗ. Адно з буйных здарэнняў адбылося ў Гомельскім раёне 13 студзеня. На аўтадарозе Сасноўка-Абакумы вадзіцель «Фольксвагена» выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з аўтамабілем «ГАЗ». Ініцыятарам манёўру і двое яго пасажыраў загінулі на месцы. Вадзіцель другога аўтамабіля быў дастаўлены ў рэанімацыю. Яшчэ адна цяжкая аварыя адбылася ў суботу ў Рэчыцкім раёне. Траўмы атрымалі адразу 5 чалавек, сярод якіх 15-гадовы падлетак. Водитель автомобиля Toyota Land Cruiser неправильно выбрав скорость движения, а также не учтя погодные метеорологические условия, выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с автомобилем Dacia Logan. Детали абодвух здарэнняў высвятляюцца, вядзецца следства. Дарэчы, усяго за мінулыя перадвыхадныя і выхадныя дні супрацоўнікі ДАІ выявілі больш як 2,5 тысячы парушэнняў правілаў дарожнага руху. З улікам складаных умоў надвор'я і галалёдзіцы трэба быць асабліва уважлівымі на дарогах.